Яе ўсе бераглі, як маглі. Што расказалі камандзіры пра загінулую ва ўкраіне беларуску Марыю Зайцаву. У жніўні 2020 году яе вельмі цяжка паранілі на пратэстах. Тады здымак акрываўленай 19гадовай Марыі абляцеў усе СМІ. І вось 17 студзеня 24 году дзяўчына загінула ва ўкраіне. На фронт яна трапіла вясной 23 году, служыла ў другім інтэрнацыянальным легіёне. Начмет легіёна Алесь Пятроўскі узгадвае, што ў Марыі была крыўда, што яе па сутнасці выгналі з Беларусі. Праз жаданне вызваліць Беларусь яна і далучылася да добраахвотнікаў. Спачатку Марыя служыла ў медслужбе. Пасля дзяўчыну паранілі, і яна лячылася ў Чэхіі. Тады ж вырашыла вывучыцца на снайпера, і ў легіён яна вярнулася ў новай ролі. Камандзір легіёну супраціўляўся гэтаму рашэнню, бо Машу ўсе бераглі як маглі. Але яе рашучасць і упартасць перамаглі. Яна была як гераіня паўстанняў Эмілія Плятар, рашучая, валявая, энергічная. Яна была любіміцай батальёну, падкрэслівае Руслан Мірашніченка. Светлая, вельмі простая ў стасунках, але заўжды ветлівая, з павагай да людзей. Вельмі светлае дзіця. Мы страцілі частку сям'і, частку саміх сябе, дадаў камандзір. 17 студзеня па пазіцыях, на якіх знаходзілася Марыя Зайцава, ударыла расійская артылерыя. Яе цела вынеслі з поля бою на наступны дзень.